увойдзе ў гісторыю Беларусі. Літва падала ў міжнародны крымінальны суд дакументы пра злачынствы супраць чалавецтва, здзейсненыя Александром Лукашэнкам у дачыненні беларусаў. Гэта прэцэдэнт. Упершыню ў гісторыі трыбуналу дзяржава-ўдзельніца Рымскага статуту заяўляе пра злачынствы, здзейсненыя ў краіне, якая не падпісвала статут. Вітаю, шаноўнае спадарства. У эфіры «Аб'ектыў». Анастасія Русецкая. Запрашаю на галоўнае інфармацыйнае выданне. Дэпартацыя ўласнага народу і пераслед у выгнанні. Доказы злачынства ў Лукашэнкі трапілі ў Гаагскі трыбунал. Самаабвешчанага прэзідэнта можа чакаць ордар на арышт. Цягнік Лукашэнкі ў Гаагу рушыў. Лукашенко заўсёды марыў увайсці ў гісторыю. Ён увойдзе ў гісторыю як міжнародны злачынец. Рост працоўных пенсій, абмежаванні для прадпрымальнікаў і забарона завозіць секонд-хенд. Як зменіцца жыццё беларусаў у кастрычніку? На мой взгляд, выживаемость форматов секонд-хенд в Беларуси приблизится к нулю. Папулярны і даступны. Адпачынак у Беларусі для расейцаў патаннее. Блізка, яна не патрабуе ніякай візы, ну і, скажем так, больш-менш падобная да Еўропы. Шлях да выдачы ордару на арышт Лукашэнкі і высокапастаўленых беларускіх чыноўнікаў адкрыты. Літва перадала ў міжнародны крымінальны суд матэрыялы пра злачынствы супраць чалавецтва, здзейсненыя рэжымам Лукашэнкі. Цяпер міжнародны суд у Гаазе зможа распачаць расследаванне. З падрабязнасцямі з Нідерландаў Ігар Кулей. Падзея, на якую беларускія дэмакратычныя сілы і прыхільнікі палітычных пераменаў Беларусі чакалі як мінімум з 2020 года. Прыцягненне прадстаўнікоў рэжыма Александра Лукашэнкі да адказнасці за злачынствы, здзейсненыя падчас пратэстаў 2020 года і ў наступныя 4 гады рэпрэсіяў. На практыцы аказалася, што для запуска міжнароднага механізма правасуддзя самого факту злачынстваў недастаткова, а дэмакратычныя краіны, якія спачуваюць беларусам і падтрымліваюць іх у памкненні да свабоды, не спяшаюцца з канкрэтнымі юрыдычнымі крокамі. Да сённяшняга дня раніцай урад Літвы перадаў у міжнародны крымінальны суд у Гаазе матэрыялы справы аб транспамежных злачынствах супраць чалавечнасці, здзейсненых рэжымам Александра Лукашэнкі у дачыненні беларускага народу. Падаць матэрыялы ў суд мае права толькі краіна-ўдзельніца Рымскага статуту. Таму дзеля прыцягнення рэжыму Лукашэнкі да адказнасці дэмакратычныя сілы Беларусі шукалі краіну-партнёра, якая б пагадзілася выступіць з такой ініцыятывай. Яшчэ адзін момант, які дазволіў падаць матэрыялы супраць рэжыму Лукашэнкі, гэта прэцэдэнт 2019 года, калі міжнародны крымінальны суд распачаў справу супраць Мьянмы за дэпартацыю народу рахінджа ў Бангладеш. На падставе той справы зараз да адказнасці можна прыцягнуць і чыноўнікаў з Беларусі. Пасля перадачы прадстаўнікамі літоўскіх уладаў матэрыялаў у суд, пракурор міжнароднага крымінальнага суда зможа распачаць расследаванне па гэтай справе, што ў сваю чаргу адкрывае дарогу для выдачы ордэраў на арышт падазраваных. Упершыню ў гісторыі з'яўляецца юрыдычная падстава на выдачу ордэру на арышт Александра Лукашэнкі і кожнай іншай асобы, падазраванай у здзяйсненні апісаных у справе злачынстваў супраць беларусаў. Унікальна і тое, якія эпізоды былі выбраны ў якасці падставы для перадачы матэрыялаў у міжнародны суд у Гаазе. Першае – гэта дэпартацыі беларусаў. Па ацэнкам Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў, у выніку рэпрэсіяў і палітыкі запужвання уласную краіну былі вымушаныя пакінуць сотні тысячаў людзей, па падліках ААН не менш за 3,5% ўсяго насельніцтва Беларусі. Другім эпізодам ёсць пераслед рэжымам Лукашэнкі беларусаў за мяжой. Пагрозы жыццю і здароўю, пераслед родных, якія засталіся ў Беларусі, пазбаўленне ўласнасці, завочныя палітычна матываваныя прысуды і пазбаўленне магчымасці атрымліваць дакументы за мяжой, у тым ліку пашпарты. А таксама мова нянавісці ў дачыненні да тых, хто быў вымушаны ўцякаць. Збор доказаў па гэтых справах ініцыявала і пазней сістэмна займалася каманда Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, якая ў партнёрстве з іншымі праваабарончымі ініцыятывамі перадала гэтыя факты літоўскаму ўраду. Літоўскія чыноўнікі дапоўнілі гэтыя дадзеныя сваёй юрыдычнай экспертызай. Цягнік Мінск-Гага сёння рушыў. Лукашенко ўжо знаходзіцца ў ім. І ён даедзе да месца прызначэння. Гэты дзень увойдзе ў гісторыю Беларусі.
Здзейснены першы і на сёння найважнейшы крок на шляху дасягнення справядлівасці для беларускага народа. Сотняў тысяч ахвяраў злачынстваў супраць чалавечнасці, якія здзяйсняе дыктатар Лукашенка і яго памагаты. Мы стварылі гістарычны прэцэдэнт. Упершыню ў гісторыі у фокусе ўвагі міжнароднага крымінальнага суда будуць маштабныя міжнародныя злачынствы ў Беларусі. Заўтра раніцай у Гаазе літоўскі ўрад арганізоўвае прэс-канферэнцыю, на якой намеснік міністра юстыцыі гэтай краіны распавядзе ўсе падрабязнасці і адкажа на пытанні. А таму заклікаю уважліва сачыць за нашымі навінамі. Ігор Кулей, спецыяльна для Белсату з Каралеўства Нідерландаў. Зварот літоўскага ўраду да пракурора міжнароднага крымінальнага суда стаўся для рэжыму Лукашэнкі непрыемнасцю, але нечаканым ён не быў. Тое, што ў Мінску ведалі пра гэткія планы, пацвярджаюць словы і самога Лукашэнкі, і ягоных чыноўнікаў. Адносіны паміж краінамі пагоршацца, кажуць эксперты, але ці дойдзе да разрыву дыпламатычных стасункаў? Падрабязней у наступным сюжэце. Вы вообще с кем боретесь? С президентом Лукашенко или вы с народом Беларуси боретесь? Если с народом Беларуси или России, вы не победите, потому что вас там осталось 2 миллиона только. Важна захоўваць месца для дыялогу. Гэтак на тэлеграм-канале «Глас МИДа» дапоўнілі гэтыя словы міністра замежных справаў Максіма Рыжанкова, звернутыя да Літвы. Само ж выказванне, падобна запісанае некалькімі днямі раней, апублікавалі сёння ў дзень, калі Літва перадала матэрыялы пра злачынствы рэжыму Лукашэнкі ў міжнародны крымінальны суд. Каб яны рашыліся і разарваць дыпламатычныя адносіны, думаю, што на гэты крок яны не пойдуць. Але тое, што адносіны значна пагоршацца, гэта відавочна. Пул первого на момант стварэння матэрыялу факту перадачы матэрыялаў у міжнародны крымінальны суд не каментуе і актыўна асвятляе візіт у Беларусь кіраўніцтва Якутыі. Сферы взаимных интересов у нас могут быть очень разнообразные. А сегодня они еще и продиктованы определенным давлением на нас с вами. Я имею в виду западные фашистские санкции. Пры гэтым пра планы Літвы звярнуцца ў міжнародны суд у Гаазе лукашэнкаўскія ўлады ведалі загадзя. Лукашенко яшчэ 17 верасня казаў пра гэта з трыбуны. Цель – привлечь президента Беларуси к ответственности и выключить его из повестки. Как они пишут, чтобы президент Беларуси, если начнутся мирные переговоры в Украине, не смог принимать участие в этих переговорах. Наступным днем Наталья Эйсмонт удокладнила. Раньше поводом они пытались сделать ситуации с якобы украденными детьми, которым мы на самом деле помогали, оздоравливали и, естественно, возвращали домой. Сейчас новая тема. Опять же, якобы мы выкинули беглых из Беларуси на Запад. Мінулым тыднем у выданні «Беларусь сегодня» Максим Рыжанков назваў беларуска-літоўскія дачыненні найгоршымі за ўсю гісторыю двухбаковай супрацы. Міністр заклікаў Літву вярнуцца да, цытата, нармальнага раўнапраўнага дыялогу, у якім зацікаўленыя абодва народы. Маўляў, Менск неаднаразова даводзіў літоўскаму боку гатовасць да перамоваў. Яны проста рыхтаваліся да таго, што гэта будзе, каб прынамсі паспрабаваць, атрымаць нейкі прапагандысцкі пропіс, што вось глядзіце, мы тут ад Літвы з абдымкамі, мы тут жадаем сябраваць, выбудоўваць стасункі, а яны вось так супраць нас. Міністэрства замежных справаў Літвы сцвярджае, што не атрымлівала ад Беларусі ніякіх прапановаў дзеля аднаўлення стасункаў. І умоваю такіх перамоваў называе дэмакратычныя рэформы ў нашай краіне, вызваленне палітвязняў і пакаранне вінаватых у рэпрэсіях. Белорусский режим недооценивает решительность и принципиальность Литвы в этом плане. Нельзя игнорировать такой безнаказанности, потому что мы видим, что это льется через границы, это становится угрозой региональной безопасности. Наши суразмоўцы перакананыя, што з гэткімі заявамі ў міжнародны суд мусяць звярнуцца і іншыя краіны. Ірына Дарафейчук, Белсат. Актывіста Змітра Дашкевіча асудзілі паводле новага абвінавачання. Палітвязню дадалі 1 год і 3 месяцы зняволення ў калоніі строгага рэжыму. Пра гэта стала вядома ад сяброў сям'і Дашкевічаў. Дашкевічу інкрымінавалі 2 артыкулы крымінальнага кодексу. Актыўны ўдзел у групавых дзеяннях, што груба парушаюць грамадскі парадак і паўторна злоснае непадпарадкаванне патрабаванням адміністрацыі калоніі. У ліпені 2022 года Змітра і ягоную жонку Насту асудзілі за ўдзел у акцыі пратэсту 23 жніўня 2020 года. Тады Зміцер атрымаў 1,5 года калоніі, а Наста Дашкевіч 3 гады так званай хатняй хіміі.
Барацьба з кантрабандай – заданне праваахоўных органаў. Гэтак міністр абароны Літвы Лаўрынас Касчунас адрэагаваў на падзенне ў віленскім аэрапорце паветранага балона з беларускімі цыгаретамі. Паведамляе пра гэта выданне Дэлфі. Інцыдэнт здарыўся ў выходныя. Паводле міністра, дзяржава мусіць вынаходзіць новыя спосабы змагання з крэатыўнымі кантрабандыстамі. Калі дроны выкарыстоўваюцца для кантрабанды, выкарыстоўваюць сродкі супраць дронаў. Калі выкарыстоўваюць балоны, іх можна збіваць. Гэта сталы працэс, але гэта барацьба з кантрабандаю. Гэта не звязана з сістэмай паветранай абароны. Гэта сталы працэс, які доўжыцца дзесяцігоддзямі, толькі з'яўляюцца новыя метады. Гэтыя метады трэба выяўляць і нейтралізоўваць. Гэта істотны момант. Наколькі гэта ад нас залежыць, мы дапаможам памежнікам, але факт, што патрэбныя эфектыўныя захады, ацэньваць прапарцыйнасць, каб можна было збіваць у паветры. Барацьба з кантрабандаю – справа памежнікаў. Для першапачатковай інфармацыі паветраны балон выбухнуў над аэрапортам, пасля чаго на тэрыторыю ўпала скрынка з пачкамі цыгарэтаў маркі «Менск», абматаная чорнаю плёнкаю. Літва ўжо даўно сутыкаецца з такімі інцыдэнтамі. Толькі за мінулы тыдзень у паветраную прастору краіны заляцелі каля 150 такіх балонаў, кожны з якіх можа несці да 1000 пачкаў цыгарэтаў. Норвегія абвясціла планы будавання плоту на мяжы з Расіяй. Урад краіны гатовы зрабіць гэта ў кароткі тэрмін. Тым часам Злучаныя Штаты Амерыкі змагаюцца з наступствамі ўрагану Гелен, што прайшоўся па 6 штатах. Колькасць ахвяраў стыхіі перавысіла 100 асобаў. Мільёны людзей засталіся без святла, разбураныя дарогі і масты, парушаныя лагістычныя ланцугі. Многія раёны маюць праблемы з дастаўкай прадуктаў. Што яшчэ адбылося ў свеце ў нашым дайджэсце? Проект The Insider апублікаваў расследаванне, у якім выказваецца версія, што расійскага апазіцыйнага палітыка Алексея Навальнага атруцілі ў турме. Журналісты сцвярджаюць, што здабылі сотні дакументаў, звязаных са смерцю Навальнага. З іх відаць, што расійскія сілавікі прыбралі згадкі пра сімптомы, непрыдатныя для афіцыйнай версіі смерці, камбінацыя захворванняў, што абвастрыла рост крывянога ціску. Так, у першапачатковай версіі адмовы заводзіць крымінальную справу было ўказана, што Навальнаму падчас шпацыру стала дрэнна. Ён паскардзіўся на рэзкі боль у жываце, у яго пачаліся ваніты і сутаргі. У фінальнай версіі, што атрымала жонка Навальнага Юлія, словаў пра сімптомы ўжо не было. Подозреваем, что это может быть отравление фосфороорганическим веществом, принятым внутрь. То есть не так, как в 2020 году, когда наносили на кожу через одежду, а через, очевидно, воду или еду. И мы видим, что были экспертизы, про которые нам тоже ничего не говорили, экспертизы и самой еды, экспертизы животных масс, никаких результатов этих экспертиз мы не видели. The Insider абяцае, што найбліжэйшым часам апублікуе чарговыя дакументы, датычныя гібелі апазіцыйнага палітыка. Алексей Навальны памёр у калоніі «Палярны волк» сёлета 16 лютага. Ягоныя паплечнікі паведамілі, што гэта адбылося падчас перамоваў наконт абмену Навальнага на расійскіх шпіёнаў, якія сядзелі ў амерыканскіх і еўрапейскіх турмах. Па інфармацыі арабскіх медыяў, новым лідарам Хізбулы можа стаць Гашым Сафі ад-Дин, стрыечны брат былога кіраўніка групоўкі Хасана Насралы. Да гэтага ад-Дин узначальваў выканаўчы камітэт і адказваў за фінансы Хізбулы. Замежныя медыі адзначаюць, што новы кіраўнік, як і Насрала, быў адным з заснавальнікаў групоўкі. Насрала жывы і застанецца ў нас, у нашых сэрцах. Ён будзе натхняць наш шлях і наш супраціў. Хасан Насрала загінуў падчас авіаудару ізраільскай арміі па Бейруце ў ноч на суботу. Ізраіль ужо больш за тыдзень атакуе ракетамі пазіцыі Хізбулы на тэрыторыі Лівану. Ад атак загінулі не менш за 2000 асобаў, у тым ліку 4 высокапастаўленыя генералы Хізбулы. У шэрагу арабскіх краінаў прайшлі акцыі памяці забітага Насралы. У Пакістане яны перараслі ў беспарадкі каля амбасады ЗША, саюзніка Ізраілю. Акцыі супрацьдзеянняў ізраільскага ўраду адбыліся таксама ў краінах Еўропы і Аўстраліі. А ў Тель-Авіве ізраільцяне пратэставалі супраць палітыкі прэм'ера краіны Беньяміна Нетаньягу.
На парламентских выборах у Аўстрыі, што прайшлі ў нядзелю, першае месца заняла ультраправая папулісцкая аўстрыйская партыя свабоды. Яны набралі 29% галасоў і 58 месцаў у мясцовым парламенце. Гэта адбылося ўпершыню ў пасляваеннай гісторыі Аўстрыі. Гэта выдатная інвестыцыя для аўстрыйскай партыі свабоды, бо сёння мы фактычна адчынілі гэтыя дзверы. Мы адчынілі дзверы ў новую эру. Цяпер мы сапраўды збіраемся разам напісаць гэты новы раздзел у гісторыі Аўстрыі. Тым не менш, аўстрыйская партыя свабоды не зможа сфарміраваць урад. Такой колькасці дэпутацкіх фатэляў недастаткова. Іншыя партыі, якія прайшлі ў нацыянальную раду, адмовіліся ад кааліцыі з правымі. Увечары ў нядзелю ў аўстрыйскай сталіцы прайшлі пратэсты супраць перамогі правых. Гэта, безумоўна, правы зрух у Аўстрыі ва ўсёй Еўропе. Мы губляем вольную краіну і вольнае жыццё. І так, мы хочам жыць супольным жыццём, быць згуртаванымі і жыць мірна. Аўстрыйская партыя свабоды выступае за абмежаванне паставак зброі ў краіне і за зняцце санкцыяў з Расіі. А яе кіраўнік Герберт Кікаль назваў НАТО вінаватай у пачатку паўнамаштабнай вайны ва ўкраіне. Таксама ў праграме партыі змяншэнне колькасці мігрантаў у Аўстрыі і пабудова нацыянальна аднароднай краіны. Антон Бяздольны, Белсат. У Беларусі пачаўся чарговы этап правярання баявой гатовасці вайсковых частак. Міністэрства абароны паведаміла, што асноўная ўвага будзе нададзеная падрыхтаванасці вайскова-паветраных сілаў і войскаў супрацьпаветранай абароны. У правяранні ўдзельнічаюць 2 зенітна-ракетныя і 2 радыётэхнічныя брыгады, 5 зенітных ракетных палкоў і 3 авіяцыйныя базы. Для правядзення навучальна-баявых заданняў задзеяныя ўсе палігоны ўзброеных сілаў Беларусі. Плануецца выклік рэзервістаў. Апошняе правяранне зенітна-ракетнай брыгады адбылося сёлета ў сакавіку-красавіку. Тым часам у Віцебскай вобласці скончыліся вучэнні тэрытарыяльнай абароны. На беларуска-польскай мяжы перад пунктам пропуску Берасці змяняюцца правілы чакання ў чарзе. Эксперымент дае магчымасць зарэгістраваць транспартны сродак і пакінуць зону чакання. Калі можна будзе прыехаць у пункт пропуску для праходжання памежнага і мытнага кантролю, паведамяць платным тэлефанаваннем або праз месенджер. Працэс адсочваецца на сайце кампаніі «Белмытсервіс». Плануецца, што гэта паспрыяе лепшаму кіраванню аўтаплынню, скасуе хаатычнае збіранне транспарту і зробіць працэс мінання мяжы больш зручным. Тым часам сітуацыя на межах застаецца напружанай. Сёння больш за 3000 грузавікоў чакалі заезду ў краіны еўразвязу. На літоўскім напрамку за выходныя прайшло толькі 30% фураў ад нормы, а польская мяжа ў раёне Кукурыкаў прыняла толькі 54% транспарту. Легкавыя аўтамабілі і аўтобусы таксама стаяць у чэргах. 220 аўтаў чакалі заезду ў Польшчу і Літву. У дамах беларусаў пацяплее. Міністэрства жыллёва-камунальнай гаспадаркі анансавала пачатак ацяпляльнага сезону з 1 кастрычніка. Пачнецца другі месяц восені і з традыцыйнага падаражэння цыгарэтаў. Агулам цэны на іх прыбавяць ад 5 да 60 капеек. Пра іншыя змены кастрычніка ў нашым наступным матэрыяле. Аматарам замежнага шопінгу падрыхтавацца. Дзяржаўны памежны камітэт анансаваў змены ў спісе тавараў, якія можна ўвозіць у Беларусь для асабістага карыстання. З 6 кастрычніка да іх не будуць належаць сярод астатняга арэлі і каруселі, побытавая тэхніка ў раскамплектаваным выглядзе і піратэхніка. Затое да тавараў асабістага карыстання будуць адносіць некаторыя машыны і абсталяванне, у тым ліку снегаачышчальнікі або шліфавальныя станкі. Пры гэтым нормы бязмытнага завозу такіх тавараў наземным транспартам з 1 красавіка складаюць 500 еўраў і 25 кілаграмаў. Усе віды працоўных пенсіяў у Беларусі вырастуць на 5%. Гэта закране больш за 2 300 000 асобаў. Згодна з папярэдняй ацэнкай Міністэрства працы і сацыяльнай абароны, сярэдні памер пенсіі паводле ўзросту у кастрычніку складзе 852 рублі. У параўнанні з аналагічным леташнім перыядам павелічэнне амаль на 16%. Аднак у ведамстве нагадваюць, што памер пенсіі пэўнага грамадзяніна залежыць ад некалькіх чыннікаў, а менавіта ад працягласці стажу, велічыні заробку
які ўлічылі пры вылічэнні пенсій, а таксама ад устаноўленых даплатаў. Папярэднім разам пенсіі ў Беларусі падвышалі сёлета ў лютым, тады яны выраслі на 10%. З 1 кастрычніка набудзе моц забарона еўразвязу на завоз адзення секонд-хенд у Беларусь. Абмежаванні сталіся вынікам санкцыяў ЕЗ, прынятых сёлета ў чэрвені. Самі ўладальнікі крамаў секонд-хенд разлічваюць на пастаўляльнікаў тавараў, якія змогуць абысці санкцыі праз тыя ж Казахстан, Узбекистан и Турцию. Выживаемость форматов секонд-хенд в Беларуси приблизится к нулю, поскольку удлинение логистических цепочек, возможно, оно практически сводит всю эффективность, прибыльность этого бизнеса к нулю. На сёння, паводле Белстату, у нашай краіне працуюць больш за 2800 крамаў секонд-хенд. Рамеснікі з 1 кастрычніка будуць абавязаныя рабіць пенсійныя адлічэнні ў фонд сацыяльнай абароны насельніцтва. Схема тая ж, што ўжо дзейнічае для індывідуальных прадпрымальнікаў. Плаціць унёскі трэба да 1 сакавіка наступнага года і толькі за тыя месяцы, у якія чалавек працуе. Тыя ж змены закрануць самазанятых ды ўладальнікаў аграсядзібаў. Я думаю, это часть общего тренда, заключающаяся в том, что рано или поздно все должны будут платить взносы в КСЗН. Все более-менее должны быть в равных условиях, будут выведены в равные условия с точки зрения уплаты налогов. Аднак стаць рамеснікам з 1 кастрычніка можна будзе толькі прадстаўнікам вызначанага Саўмінам шэрагу відаў дзейнасці. Астатнія трапяць у катэгорыю самазанятых. Таксама з 1 кастрычніка не будуць рэгістраваць новых індывідуальных прадпрымальнікаў, чыя дзейнасць не трапіла ў вызначаны ўрадам пералік. Тыя ж, хто пад яго не падпадае, але працуе, могуць або спыніць дзейнасць цалкам, або перааформіцца ў юрыдычную асобу да канца 2025 года. Ірына Юр'ева, Белсат. 35 гадоў таму ў Менску адбыўся першы чарнобыльскі шлях. Тады ўся краіна выйшла на вуліцы, каб прыцягнуць увагу да праблемаў, з якімі беларусы сутыкнуліся пасля аварыі на Чарнобыльскай АЭС. Масавую акцыю і наступствы, што пацягнуў за сабой той дзень, узгадаюць арганізатары і удзельнікі шэсця ў матэрыяле Насты Печаньковай. Сотні тысяч перасяленцаў, больш за 200 тысяч гектараў забруджаных тэрыторыяў, безліч ахвяраў, у тым ліку праз маўчанне савецкіх уладаў і непрынятых своечасова захадаў бяспекі. Аварыя на Чарнобыльскай АЭС падзяліла жыццё беларусаў наперад і пасля. Праз 3 гады пасля катастрофы на хвалі грамадскага ўздыму канца 80-х беларусы выйшлі на першы чарнобыльскі шлях. 30 тысяч асобаў, у тым ліку людзі з забруджаных тэрыторыяў, прайшлі ад парку Чалюскінцаў да цяперашняй плошчы Незалежнасці. У руках яны трымалі шыльды з назвамі пацярпелых ад чарнобыльскай катастрофы паселішчаў. Гэта сапраўды было такое народнае шэсце, і народ сказаў, што не, мы не дазволім, каб з намі такім чынам паступалі. Мы хочам ведаць праўду, і мы гэтай праўды даможамся. Акцыя прайшла без дазволу камуністычных уладаў. Паводле ўспаміну Сергея Навумчыка, людзей, якія ехалі ў Менск, здымалі з цягнікоў, спынялі аўтобусы і машыны. Больш за тое, каб перашкодзіць масаваму шэсцю, на той самы дзень прызначылі суботнік. Все грошы, якія мусілі быць заробленыя, паабяцалі, пойдуць на Чарнобыль. Ужо калі я стаў дэпутатам Вярхоўнага Савета, праз год мы даведаліся, што гэтыя грошы сапраўды былі перададзеныя, але не на Чарнобыль, а ў Маскву, у Мінатамэнерга. Першае чарнобыльскае шэсце абышлося без сутычак з сілавікамі і затрымання дэманстрантаў. Аднак супраць арганізатараў мітынгу, у тым ліку супраць кіраўніка партыі БНФ Зянона Пазняка, завялі крымінальныя справы. Яны выставілі патрабаванне аплаціць выдаткі, якія панёс горад, у выніку таго, што былі спыненыя тралейбусы, таму не было прыбытку, вырашылі, што гэтыя грошы трэба спагнаць з мяне, з фронта, і адпаведным чынам пакараць. Першы чарнобыльскі шлях паклаў пачатак дзейнасці дзеля змяншэння наступстваў аварыі на Чарнобыльскай АЭС. Ужо ў 91-м пры спрыянні партыі БНФ Вярхоўны Савет Беларусі прымае закон аб сацыяльнай абароне грамадзянаў, пацярпелых ад атамнай катастрофы. Сярод іншага ён прадугледжваў бясплатную медычную дапамогу, выплаты кампенсацыю ліквідатарам і жыхарам забруджаных тэрыторыяў. Аднак неўзабаве льготы для чарнобыльцаў скасавалі. То, што адбылося потым, калі настаў рэжым Лукашэнкі, вядома, ўсё было ліквідавана.
Ліквідаваны гэтыя льготы, ліквідаваны ліквідатары, людзі нічога не атрымліваюць, жывуць у гэтых зонах. Яны пачалі выкарыстоўвацца для сельскай гаспадаркі. Сваю антычарнобыльскую палітыку Лукашенко працягвае дагэтуль. Летась у межах масавай зачысткі недзяржаўных арганізацый урад зліквідаваў аб'яднанне «Дзеці Чарнобылю». Дзякуючы гэтай арганізацыі дзесяткі тысяч маленькіх беларусаў з забруджаных рэгіёнаў маглі з'ездзіць на аздараўленне ў краіны Еўропы. А сёлета, нягледзячы на статус чарнобыльскай краіны, дыктатар дазволіў размясціць у Беларусі расійскую ядравую зброю. Просто катастрофа наконт пагрозы ядерной зброі беларускаму народу. І вельмі кепска, што все маўчаць і робяць выгляд так, што гэтай пагрозы не існуе. Я ж не кажу пра будапешскі мемарандум, пра які чамусьці все забыліся, дзе в тым ліку Великая Британія і Злучаныя Штаты Америки бралі на себя абавязкі па дэмакратіі в Беларусі, па яе незалежнасці. На вялікі жаль, это не выконваецца. Больш за 35 гадоў удзельнікі чарнобыльскага шляху прыцягвалі ўвагу да трагічных наступстваў тэхнагеннай катастрофы для нашай краіны. Штогод тысячныя дэманстрацыі праводзіліся насуперак дзеянням афіцыйных уладаў, а ў перыяд лібералізацыі нават з іх дазволам. Цяпер жа беларускія актывісты выходзяць на вуліцы ўжо замежных гарадоў і кажуць не ядравай зброі. Настя Печанькова, Белсат. Турысты з амаль 70 краінаў свету наведваюць Беларусь, сведчыць статыстыка Белстату. Пры гэтым 95% гасцей з аднае краіны – Расіі. Адпачываць у беларускія гарады расейцы едуць на машынах, аўтобуснымі турамі. Рэкордная і колькасць тых, хто прыляцеў самалётам. Чым вабіць Беларусь і куды падарожнічаюць самі беларусы, распавядзе Андрей Сульжыц. Турыстычная плынь у Беларусь істотна вырасла. Летась паглядзець на некранутую прыроду, пакаштаваць нацыянальную кухню, уразіцца гістарычнай і культурнай спадчынай ды аздаравіцца ў санаторыі прыехала больш за 230 тысяч турыстаў з 69 краінаў свету. Паводле Белстату, уязная плынь у параўнанні з 2022 павялічылася на 15%. Калісьці у нас было за год болей за 700 тысяч турыстаў, потым гэта лічба спала пасля ковіду, пасля абмежаванняў санкцыйных, якія былі введзены, і была меней за 400 тысяч. Зараз гэта лічба паступова аднаўляецца, але вельмі павольна. Таму гэтая адносная лічба, узрост на 15% не павінна нікаго падманваць. Сярэднестатыстычны турыст правёў у Беларусі 4 дні. Для ягонага абслугоўвання працуюць больш як 1100 арганізацыяў, дзе занятыя 4,5% працаздольных беларусаў. Адметна, што 95% турыстаў прыехалі з Расіі. Беларусь, скажем так, займае сваю нішу, тому што яна блізка, яна не патрабуе ніякай візы, ну і, скажем так, больш-менш падобная да Еўропы, у адрозненні ад такіх дэпрэсіўных рэгіёнаў Расіі. Прычым сёлета за 9 месяцаў больш як 1 мільён гасцей скарысталіся авіярэйсамі. Гэта амаль у 5 разоў болей, чым у 2021 годзе. У нас вельмі малы пасажырапаток, калі мы палічым, які быў у параўнанні, напрыклад, з малым аэрапортам горада Кракова. За 8 месяцаў гэтага года тут ужо болей за 6 мільёнаў пасажыраў прайшло праз гэты адзін аэрапорт. Неўзабаве расейцаў на беларускіх вуліцах можа стаць болей. Туры з гэтай краіны ў Беларусь на лета могуць прыраўняць да ўнутранага турызму. Цяпер ідзе праца над адменай падатку на дадатковую вартасць для тураў па тэрыторыі саюзнай дзяржавы. А вось прытоку турыстаў з Еўропы, нягледзячы на бязвізавы рэжым з боку Беларусі, пакуль не назіраецца. Ехаць у краіну, дзе права чалавека нічога не вартыя, гэта дзіўна з боку еўрапейцаў, так? А вось тыя краіны, дзе стан правоў чалавека падобны, Расія, там можа краіны Казахстан, Сярэдняя Азія, так яны сюды едуць, таму што яны не адчуваюць розніцы. У той жа час летась больш за 500 000 беларусаў адпачылі за мяжой у складзе арганізаваных групаў. У лік самых папулярных напрамкаў увайшлі Турцыя, Расія, Егіпет, Аб'яднаныя Арабскія Эміраты і Грузія. Карыстаецца попытам і ўнутраны турызм. Даведацца больш пра родны край, як правіла, на аднадзённай экскурсіі, змаглі амаль 1 800 000 беларусаў. Андрей Сульжыц, Белсат. У аб'ектыве на гэтым ставім кропку. Эфір працягне праграма «Белсат-Зум». У ёй галоўная тэма дня – зварот Літвы ў міжнародны крымінальны суд з матэрыяламі пра злачынствы супраць чалавецтва, здзейсненыя Лукашэнкам у дачыненні Беларусі.
Госці Віталя Бабіна, палітычны аналітык Александр Фрыдман і палітолог з Віленскага універсітэту Віцес Юрконіс. Глядзіце праз імгненне. Я ж Анастасія Русецкая. Развітваюся са спадарствам. До сустрэчы.